Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос воскрес з мертвых. Гэтая незразумелая праўда перададзена з вусна ў вусны першымі сведкамі Евангелія. Ужо 20 стагоддзяў гучыць у касцёле. Яе рэха і сёння даносіцца да нас. Праз хвіліну вырушым у рэзуррэкцыйнай працэсіі, каб абвясціць усяму свету перамогу Езуса над смерцю. Мы выходзім, каб падзяліцца са светам добрай навіной аб збаўленні. Христос сапраўды ўваскрос. Аллилуйя. Chrystus zmartwychwstał. Падчас пасхальнай вігіліі мы пачулі заклік
Узрадуйтеся ўжо хоры анёлаў у небе, узрадуйтеся Божыя слугі, няхай званы абвяшчаюць збаўленне, бо на карысць вялікага валадара перамога. Весяліся і зямля, апрамененая ўзнёсным бляскам, бо асвяціў цябе промень з прадвечнага валадара. Цэлы свет няхай адчуе, што вызваліўся ад цемры. Узрадуйся, касцёля наша маці, аздоблены зяннем іскрыстага святла, і няхай гучным спевам напоўніцца гэтая святыня. Паслухмяныя гэтаму закліку, пойдзем ва ўрачыстай працэсіі за ўваскросным Хрыстом, каб вызнаць нашу веру ў Яго перамогу над смерцю і д'яблам. Уваскросламу Хрысту, прысутнаму сярод нас у найсвяцейшым сакраменце, будзем дзякаваць за тое, што Ён адкрыў нам нябеснае валадарства.
Небо и земля радуются, аллилуйя. У воскресению Твоему Христа, аллилуйя. Молимся. Боже, Ты праз пасхальную ахвяру Христа дал своему народу збавление, одари его щедро своими дарами, каб ён досягнув повноти свободи і отримав радость вечного життя, якою дозволяєш йому спознать на землі. Праз Христа Пана нашого. Дорогие браты и сестры, этой урочистой процессией распочали мы нашу великую урочистость, подчас якой осмеливались проповедовать, что Христос воскрес, что нас Бог живы, что Он присутный сярод нас. Особливым чином, подчас этой найсвятейшей ахвяры, хотел бы скласть ее в интенции всей нашей парафіяльнай супольнасці. Па ўсіх нас тут прысутных, усіх, хто на працягу гэтага года прыходзіў, маліўся і прыходзіць сюды ў гэтую святыню, каб дасведчыць блізкасці моцы у воскрослага Пана, каб дасведчыць блізкасці Пана, які нас збаўляе, які нам дапамагае, які нам благаславіць, каб тут, у нашых сэрцах, на працягу гэтага года моцна гучалі гэтыя словы аб тым, што Христос воскрес, Христос пасяліўся ў нашым сэрцы, у нашым доме, што Бог там жыве. Асаблівым чынам у гэтай інтэнцыі нашай парафіяльнай супольнасці гэтую ахвяру прагну злажыць. Падчас гэтай Еўхарыстыі ксёндз Дмітрый будзе маліцца ў інтэнцыі падзякі за дар жыцця, за казы дня нараджэння Карэйву Валерыя, просячы аб Божым благаславенстве, пецы Маці Божай, аб іншых патрэбных дарах Божых для яго і ягоных блізкіх. Падчас гэтай імшы мы Пану дзякуем Богу за новае жыццё, крыніца якога ва ўваскрасенні Хрыста нашага Збаўцы. Разам з ім і ўсім касцёлам асмельваемся спяваць гімн праслаўлення. Хвала на вышынях Богу, а на землі ступай.
Тебе, дякуем Тебе, великой хвалы Твое, Пане Боже, Бога небесный, Боже больше всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Раду Божий, Сыне Отца, яки бережно себе грехи свету, смилуйся над нами, яки бережно себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворужайся, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым, хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, Ты у сегодняшний день праз Твоего одинородного Сына перемог смерть и отчинил нам брамы в вечность. Учини просим, каб святкуючи урочистость мертвых повстання Пана, мы были обновлены Святым Духом и у воскресли до нового життя у святле вечным, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Діїв апостолів. У тые дни Петр открыл устно свои и сказал: «Вы ведаете, что отбывалося по всей Юдеи, починаючи от Галилеи, пасля хросту обвешчанного Яном, як Бог намастил Духом Святым и моца Єзуса з Назарету, який ходил, робячи добро и оздоровляючи усіх, опанованих дьяволом, бо з ім был Бог. І мы сведки усяго, што Ён зрабіў у краіне юдэйскай і у Єрусаліме. Яго забілі, повесивши яго на дрэве. Бог уваскрасіў яго на трэці дзень і дазволіў яму аб'явіцца не ўсяму народу, але нам, сведкам, выбраным спярша Богам, якія ели і пілі з ім пасля ўваскрасення яго з мёртвых. Наказаў нам абвяшчаць народу і сведчыць, што Ён прызначаны Богам суддзя жывых і памерлых. Пра яго усе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыць у яго, атрымае дараванне грахоў праз імя ягонае. Гэта Слова Божие. Пана, бо ён добрий, бо навеки милосердность Ягоная. Нехай скаже Израиль, навеки милосердность Ягоная. Остень який Пану чинил, правица Пана уснялася высоко, правица Пана проявила силу. Не помру, але жить буду и обвещать справы Пана. Остень який Пану
Читання послання святого апостола Павла до Колоссянам. Браты, коли ж вы воскресли с Христом, шукайте того, что у вышинях, где Христос сядить праворуч Бога, про тое, что у вышинях думаете, а не про земное. Бо вы померли, и житё ваше сховано с Христом у Богу. Коли ж з'явится Христос, житё ваше, тады и вы з'явитеся разом з ім у хвале. Гэта Слово Божие. Радостное свято, восхвальная хвяль, верные приносят прославление нам. Откупил поверивша, Христос наш безвинный, погляд нам зайцом нас, свой грехи промил. Уводи великий, свет життю сустрела, хоть помер усёшня, благодари смело. Откажи, Марияшку, пожило дорозе, у воскрес живых днём, воде быстрой воде. Этому намёты свет кормитом знаю, только полотно ты в обратке лежай. У воскрес Христос, Бог мой и надея, место же споткания, буде Галилея. Собрали воскрес я, в этот сон правдивый, смерти переможца, уже ли достигли. Аллилуйя, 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 Пасха наша Христуса хверованы за нас, тому будем святкувати у Пану. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. Хвала Тебе, Пане. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена прыйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы. І пабегла, і прыбыла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: «Сабралі пана з магілы і не ведаем, дзе паклалі яго». Тады выйшаў Пётр і другі вучань і пайшлі да магілы. Пабеглі абодва разам. І другі вучань пабег наперадзе хутчэй за Пятра і прыбыў да магілы першы. Заглянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў за ім Сымон Пётр і ўвайшоў у магілу і ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай. Не з палотнамі яна ляжала, а асобна, скручаная на іншым месцы. Тады ўвайшоў і той другі вучань, што прыбег першы да магілы, і ўбачыў і паверыў, бо яны яшчэ не ведалі Пісання, што трэба было яму воскреснуць з мёртвых. Гэта Слова Пана. Хвала Тебе, Христе.
Chrystus zmartwychwstał. Chrystus zmartwychwstał. Chrystus zmartwychwstał. Дорогие браты и сестры, этими словами, добре нам знаними, добре нам вядомими, прагнем ми розпочати сьогоднішній день. Ще хвилину тому на дворі було темно. Звони, які тепер гучали з моцей, про Великую Пятницу, про Великую Субботу мовчали. Костел был нібито подобный до труны, полный тишини, заслоны, чекання. А тепер ми разом вітаємо одного этими словами об тим, что Христос воскрес. Чому эта раптовная змена так наступила? Невже ми собралися тут разом з вами тільки для пригожого звичаю чи традиції? Ні, на самой справі. Ми прийшли сюди тому, що сьогодні ночі відбулося нечто, чого ніякий чоловічий розум не мог ні передбачити, ні предказати. Смерть зустріла життя, і життя сьогодні перемогло. Нехай ця правда вельми моцно гучить сьогодні в нашому серці. Смерть споткала життя, і життя перемогло. Бог, який ще у Великую П'ятницю був годний спочування, який ще йшов у Великую П'ятницю своїм крижовим шляхом, і казалося б, коли вже все скончено, нічого не чекає. Сьогодні, як ми чуємо і у Божому Слові, як ми чуємо в Євангелії, як жінка біжить, так як ми з раниці до місця поховання, як по потребі, по прагненні свого серця здійснить там апошній момент розвітання. І вона бачить, що це місце поховання, що це могила, що це труна пустая. Сьогодні варто нам так само задавати собі питання, як можна відкинути камінь від труни нашого серця. Камінь велізарний. Це питання символізує всі наші життєві немагчимі камені. Тое, що здається немагчимим переодоліти, змінити, вилічити. Сьогодні ми в этой жінчині, в этой Марії Магдалені і інших євангельських жінчин можемо бачити кожного з нас. Напевно, в житті нашим були темні ночі. Напевно, в нашому житті певні моменти були, об яких ніхто не відав, тільки ми самі це переживали. Напевно, в нашому житті були певні моменти нездольності, відсутності сил відкинути ці кам'яні струни нашого серця. І сьогодні Марія Магдалена прийшла і побачила разом з учнями, які пізніше добігли, що камінь уже відвалений. Больше за тое, уваходячи внутрь этой могилы, ни яны, ни вучни не знайшли там тіла Пана Єсуса. Замість этого яны убачили місце, яке вчора ще було місцем смерті, але сьогодні це місце пустое. У католицькій традиції, у нашій традиції, дорогі брати і сестри, резурекція, резурекційна процесія, яку некілька хвилин тому ми пройшли. Це процесія вокруг костела з найсвятейшим сакраментом, фігурками у воскреслого, звоночками, радостными спевами. Это не только обряд, это акт веры. Мы идем за Иисусом, який вийшов з труни, і Он веде нас праз наші уласні могили і труни. Бо кожен з нас десь у своєму серці має таке місце. Місце повне кривди, яку ми носимо годами. Місце, яке праз гэтую кривду нас часами забиває, нищить радость нашого життя. Ми не маємо певне місце нашого людського граху, нашої людської слабості, до якої, можливо, раз за разом вертаємося.
Бо не хапае ў нас сілы, не хапае ў нас моцы, не хапае, магчыма, ў нас гэтай вось Божай здольнасці, каб гэта перамагчы. Але і ў гэтым моманце Уваскрослы не глядзіць на нашу няўдачу. Уваскрослы прагне нам дапамагчы, прагне зрабіць гэтае месца граху, прагне зрабіць яго месцам пустым. Напэўна, у нашым жыцці ёсць пэўныя магілы, пэўная труна хваробы, якая здаецца невылечнай. Як многа мы бачым і ведаем людзей, якія прыкаваныя да ложка, якія знясілены сваёй фізічнай немачу па ўплыве па прычыне свайго ўзросту, па розных іншых прычынах. Мы бачым вялікую колькасць людзей і ведаем, напэўна, іх, якія церпяць, якія не могуць сёння разам з намі быць тут, прыйсці, вельмі б хацелі. І ім таксама уваскрослы Христос, але ўжо праз нас, праз нашыя вусны прагне данесці праўду, што гэтая хвароба можа не стаць месцам труны, пахавання, можа стаць месцам пустым. Можа стаць месцам, дзе няма гэтай горычы, дзе будзе толькі Божае благаслаўленне і Божая ласка. Магчыма, таксама ў нашым сэрцы з раніцы, прыбегаючы да нашага гробу, да гробу Уваскрослага, можам там заўважыць пэўную нашу труну. Труну адзіноты, калі мы адчуваем сябе адкінутымі. Напэўна, многія з нас час ад часу перажывалі ў сваім жыцці гэтыя няўдачы. Нават калі маючы блізкіх, нават калі маючы родных. Часамі я сам насам застаюся са сваімі праблемамі, са сваімі цяжкасцямі, бо ніхто мне не можа дапамагчы. Толькі я павінен гэта вырашыць. І няхай гэтая адзінота сёння будзе каля гэтага пустога гробу, пустой магілы складзена. Христос прагне і гэта ўзяць. Христос прагне ў гэтую сітуацыю жыцця нашага людскога ўвайсці, каб нам паказаць і данесці, што ты не адзін. Нягледзячы на тое, што твае блізкія не могуць табе дапамагчы, не могуць табе парадзіць, не могуць быць з табою сёння ў гэтай моманце, але ты не адзін. Я заўсёды з табою, я дам табе сілы быць неадкінутым, я дам табе сілы перамагчы гэта. Магчыма, хтосьці з нас у нашым духоўным падарожжы нашай веры знаходзіўся ў труне сумневу. Калі дасведчыў у сваім жыцці вельмі балючы момант, калі Бог, як нам здавалася і здаецца, маўчыць. Калі мы прасілі, мы прыходзілі, мы звярталіся, але Ён не адказваў. Але Христос і ў гэтым моменце хоча нам сказаць, што Ён нас чуў, што Бог быў блізка, Бог ніколі не з'яўляецца тым, хто не чуе, тым больш ніколі не з'яўляецца тым, хто маўчыць. Магчыма, не пачуць ягоны голас перашкаджаў вялікі камень на маім сэрцы. Мой сумніў, маё бязвер'е, моя знясіленасць. І сённяшняе Евангелие моцна нам хоча сказаць, усе гэтыя камяні, яны адвалены. І гэта не азначае, што адразу ўсе нашыя людскія праблемы знікнуць. Яно азначае толькі тое, што смерць не мае апошняга слова ў нашым жыцці. Езус уваходзіць у кожную труну нашага жыцця, у кожную цяжкую сітуацыю, у кожны момант нашай бязраднасці, каб там моцна сказаць: «Я прыйшоў і вывожу цябе да святла». Анёл Божы, які спаткаў гэтых жанчын, як адно з Евангелияў кажа, яго тут няма. Ён выйшаў. Ён выразна кажа: «Христос уваскрос». Пустая труна, не доказ крадзяжу ці памылкі. Гэта вялікі Божы знак. Знак таго, што смерць не магла яго ўтрымаць. Езус не вярнуўся да жыцця, так як Лазар з Евангелія, які потым зноў памёр. Ён уваскрос да жыцця новага, неўміручага, праслаўлёнага. Гэта ключовая разніца. Калі б Езус толькі ажыў на момант, ён быў бы падобны да прарокаў.
але ён перамог смерць раз і назаўжды. І таму ў яго ўваскрасенне не проста цуд з мінулага, а падзея, якая змяняе будучыню кожнага чалавека, падзея, якая змяняе будучыню кожнага з нас. Евангелие падкрэслівае і паказвае, што жанчыны, якія прыйшлі і ўбачылі гэтую пустую магілу, дасведчылі вельмі зразумелай, добра знаёмай нам рэакцыі. Гэта страх і здзіўленне, бо так павінна быць. Там, дзе павінен знаходзіцца чалавек мёртвы, ёсць труна, ёсць магіла, але пустая. І гэта вельмі па-людску. Радасць ад ўваскрасення не адразу набывае форму смеху, танцу. Спачатку можа быць шок, недавер. Ці не бывае так і ў нашым жыцці, дарагія браты і сёстры, калі Бог дзейнічае неспадзявана, лечыць адносіны, ратуе ад нашых залежнасцей, дае сілу пасля многа гадоў нашай слабасці. Першая рэакцыя часамі бывае недавер, ці гэта магчыма. Але калі Христос уваскрос і перамог смерць, то ці немагчыма таксама нас навярнуць, змяніць нават з нашых самых закаранелых момантаў, грахоў, прывычак. Ці часамі ён не можа гэта ўчыніць? Напэўна, можа. Сёння мы збіраемся каля гэтай святыні. Мы збіраемся ў гэтым моманце, ў гэтым Божым доме. І Христос сёння нас будзе заахвочваць і заахвочвае, як сваіх вучняў, як гэтых жанчын, рэакцыя якіх вельмі людская. Яны пабеглі, каб сказаць, пабеглі, каб засведчыць, яшчэ самі да канца не разумеюць, яшчэ самі да канца ў гэта не вераць, але ўжо шукаюць вучняў, апосталаў, каб паказаць. Тут Пана нашага ўжо няма. І сёння, дарагія браты і сёстры, стоячы тут перад гэтым алтаром, магчыма, у нашым сэрцы павінна з'явіцца гэтае глыбокае прагненне ўдзячнасці добраму Богу, што мы сёння маем яшчэ магчымасць да кагосьці бегчы. Што мы сёння маем яшчэ магчымасць гэтую радасць уваскрасення раздзяліць з нашымі блізкімі. Вялікім дарам для нас з'яўляецца тое, што, магчыма, дзеці могуць сёння прыехаць да сваіх бацькоў. Унукі прыбыць, прыехаць чи прыйсці да сваіх бабуляў і дзядуляў. Магчыма, момантам нашай радасці павінна быць і тое, што бацькі, тыя, хто, магчыма, сёння тут жыве, дзесьці далёка, могуць адкрыць свой дом, сваю кватэру. Магчыма, нашай вялікай радасцю сёння павінна быць тое, што ў нашым доме не хапае месца, каб усім пераначаваць. У нашым доме, можа, будзе замала месца, каб усім камфортна сесці за сталом. Няхай гэтае месца, гэты стол будзе вельмі, няхай ён будзе цесным, няхай там будзе не хапаць месца, няхай мы шчыльна там усе сядзем. Жанчыны пабеглі, бо мелі да каго бегчы, мелі каму сказаць, мелі каму абвесціць. І, напэўна, мы сёння таксама, няхай наша сэрца радуецца таму, што мы гэта, тую ж самую з'яву, той жа самы момант можам споўніць. Сёння, стоячы тут перад гэтым Божым алтаром, разважаючы над вялікай таямніцай жыцця і перамогі, падзякуем тым, да каго мы сёння прыбеглі, альбо да каго мы сёння яшчэ прыбяжым, чи прыйдзем, чи пазвонім, чи нейкім чынам гэтым людзям абвесцім і разам з імі будзем цешыцца сённяшнім днём. Варта гэты момант сёння цаніць, дарагія браты і сёстры. Варта на гэта асаблівым чынам звяртаць увагу, бо гэта Божы дар, дар уваскрослага Пана. Мы сёння не будзем спатыкацца з выпадковымі, з незнаёмымі людзьмі. Сёння мы будзем пражываць гэты дзень з нашымі блізкімі. Праўдзівы Божы дар Божага ўваскрасення. Праўда ўваскрасення. Што яна для нас значыць? Гэта значыць, што мы ўжо не баімся канчатковай паразы. Што мы не баімся быць людзьмі, якія ў сваім жыцці перажывуць пэўную няўдачу, перажывуць пэўную непрыемнасць,
Напэўна, было б вельмі непрадбачліва і наіўна сказаць, што пасля сённяшняй урачыстасці у нас у жыцці ўжо не будзе ніякіх цяжкасцей, в нашым жыцці не будзе ніякіх праблем, клопатаў, перажыванняў. Не, напэўна, не здарыцца, але ў нашым жыцці можа змяніцца нешта ў нашым сэрцы. Мы можам стаць людзьмі, якія будуць кахаць іншых рызыкоўна, дапамагаць іншаму безумоўна, не чакаючы удзячнасці, жыць сумленна, пражываць свае гады сумленна, калі гэта не акупіцца, не таму, што мы дасканалыя, але таму, што смерць прайграла, таму, што кожны добры чын нашага жыцця мае ў вачах Божых вялікі сэнс, нават калі сёння ён бессэнсоўны. Мы не людзі паразы, мы не людзі няўдачы, мы людзі, якія з Божай ласкай можам тварыць вялікія рэчы. Уваскросны напаўняе нас для гэтага сваёй сілай і сваёй моцай. Варта сабе прыпомніць тую ж самую супольнасць вучняў. Сёння мы бачым некаторых з іх, якія бягуць, каб убачыць пустую магілу. Пасля ўкрыжавання гэта былі зусім іншыя людзі, замкнёныя за дзвярыма, паралізаваныя страхам, але ўжо пасля ўваскрасення, нягледзячы на тое, што ім пагражаюць пераследы, нягледзячы на тое, што іхная вельмі кволая, маленькая супольнасць хутка развалілася. Казалася б, няма шансы вярнуцца, паўстаць з кален, няма шансы нанова стварыць гэты касцёл, стварыць гэтую супольнасць. Але ўжо пасля таго, як яны бачаць гэтую пустую магілу, яны выходзяць на вуліцы Іерусаліма і моцна, смела, з мужнасцю, з вялікай радасцю у сэрцы абвяшчаюць: гэтага Езуса, якога вы ўкрыжавалі, Бог зрабіў панам і месіяй. Што змянілася ў іх жыцці? Яны сустрэлі ўваскрослага і перасталі быць людзьмі няўдачы і страху. Перасталі быць людзьмі граху і нясмеласці. І тое, што яны пачнуць рабіць яшчэ доўгія гады, будзе справай бессэнсоўнай. Сёння мы бачым касцёл, які трыумфуе. Мы бачым мільёны вернікаў, хрысціянаў па ўсім свеце, ва ўсіх закуточках гэтага свету. Калі яны пачыналі, было заледве некалькі дзесяткаў гэтых вучняў. Бог сёння спашле нам таксама свядомасць, што перад намі вялікія справы нашага жыцця. Розныя цяжкасці, розныя планы, якія мы строім, якія мы павінны рэалізаваць, каб хапіла нам на гэта сіл. І можа часамі здарыцца, што гэтых сіл будзе не хапаць. І варта сабе прыпомніць гэтых вучняў сённяшняга Божага Слова. Вучняў, якія, дзякуючы таму, што ўбачылі пустую магілу, спаткалі ўваскрослага, абсалютна змяніліся. І пагэтаму першае, аб чым Хрыстос казаў і ім, і першае, з чым Хрыстос звяртаецца таксама да нас: не бойцеся. Не бойцеся вашых слабасцей, не бойцеся вашых падзенняў, не бойцеся вашага мінулага і нават вашых грахоў. Так сказаў анёл жанчынам, якіх спаткаў каля пустой магілы. Тое самае кажа нам сёння Христус: не бойся, што твая вера малая. Не бойся, што ты не ўсё разумееш. Не бойся, што ты не можаш бачыць сваёй будучыні. Не бойся, што часамі цябе чакае цяжкасць. Не бойся, умацуйся гэтым Христом. Ён, які перамог смерць, ён не здольны будзе перамагчы розныя перашкоды і цяжкасці нашага жыцця. І другі момант, аб якім таксама скажа Божае Слова і кажа на гэтых днях. Христос, які аб'яўляецца, які прыходзіць да сваіх вучняў, аб'явіцца ім у вельмі знаёмым ім месцы. Не ў святыні Іерусалімскай, не ў нейкіх больш значных, больш такіх дастойнейшых месцах рэлігійнага, духоўнага жыцця Ізраіля. Ён скажа сваім вучням: ідзіце ў Галілею, у
тое месца, адкуль вы паходзіце родам. Ідзіце ў тое месца, дзе ўпершыню вы адчулі, што вас нехта любіць. Ідзіце ў тое месца, дзе ўпершыню адчулі, што Бог цябе любіць. Магчыма, для нас гэтым месцам быў момант нашай першай святой камуніі. Магчыма, момант нейкіх надзвычай перажытых рэкалекцый. Магчыма, мы ўдзельнічалі тут, у гэтай святыні, у хросце нашых дзяцей чы ўнукаў. Магчыма, тут адбыліся пэўныя такія нейкія моманты нашага глыбокага навяртання. І гэта наша Галілея. Магчыма, гэтым месцам, дзе Христос сёння нам аб'явіцца, дзе Христос праявіць сваю веліч і сваю перамогу, стане моя кватэра, чы мой дом, чы мае блізкія, да каго я сёння пайду. Магчыма, гэта тое месца, у якім я ўпершыню адчуў, што я для кагосьці са сваіх блізкіх, увогуле для кагосьці ў гэтым свеце важны. Што мяне любяць не таму, што я нешта зрабіў, не таму, што чагосьці там дабіўся ў жыцці, нешта запрацаваў, не таму, што я разумны, адукаваны, не. Магчыма, моя Галілея – это тое месца, дзе мяне любяць за тое, што я ёсць. За тое, што я належу да гэтай сям'і, за тое, што я магу яшчэ назваць сябе дзіцём, бо маю жывых бацькоў, за тое, што магу быць стомлены, дзякуючы таму, што вось рыхтаваў свой дом, каб прыняць сваіх дзяцей чи ўнукаў. Вялікі Божы дар. Гэта наша Галілея і гэта месца, дарагія браты і сёстры, дзе для вас прагне аб'явіцца, прагне стаць пасярэдзіне гэтага месца, вашага месца у воскрослы Христос. І трэцім такім важным момантам сённяшняй урачыстасці з'яўляецца момант абвяшчэння. Не кожны з нас мае талент прапаведніка, не кожны з нас можа знайсці ў сваім сэрцы нейкія прыгожыя, велічныя чи мудрыя словы, словы з кнігаў нейкіх, з прыгожых малітоўнікаў чи іншых нейкіх добрых рэчаў. Але сёння Бог гэтага ад нас і не патрабуе. Ён хоча, каб мы былі здольныя сказаць адзін аднаму, што Христос уваскрос, што Ён жыве, і маё жыццё доказ гэтаму. Я бачу ў яго святло, хоць было цемна, што воскресенне ягонае ёсць у маім сэрцы, і з гэтага сэрца я хачу падзяліцца звычайным, добрым, можа вельмі простым, але вельмі шчырым словам. Аб гэтым Христос сёння нас, дарагія браты і сёстры, да гэтага сёння Ён нас прызывае. Станем людзьмі абвяшчэння ў воскресенне Пана. Калі запрагнем гэта зрабіць з моцай, калі запрагнем гэта зрабіць з вялікай верай, то гэтыя словы знайдуцца. І мы самі можам часамі здзівіцца, насколькі наша сэрца можа прыгожа і моцна прапаведаваць. Для гэтага не патрэбна падрыхтоўка, нейкая асаблівая вучоба чи нешта іншае. Для гэта патрэбнае проста сэрца, у якое адкінула гроб, адкінула камень ад сваёй магілы і ўпусціла туды жывога Бога. Сёння мы чуем і не аднойчы пачуем у сённяшні дзень. Праспаваем урачыста «Аллилуйя» слова, якое ў вялікім посце было замоўчана. Слова, якое мы ніколі не чулі ў вялікім посце. «Аллилуйя» азначае «Хваліце Господа». Хвалім Яго не толькі вуснамі, хвалім Яго жыццём, якое не будзе паддавацца роспачы. Няхай мы сёння будзем тымі, хто гэтым радасным «Аллилуйя» данясе кожнаму, што надзея мацнейшая за роспач, што любоў мацнейшая за нянавісць, а жыццё мацнейшая за смерць. Няхай гэтая праўда не пакідае нас ні сёння, ні ў панядзелак раніцай, ні ў шэрыя нашыя аўторкі, ні ў ночы нашых сумніваў. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Аллилуйя. Амен.
вызнаем нашу святую веру. Веру в единого Бога, сядить праворуча Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померных. И его благодарство не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отцом і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв про пророків, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения мертвых и життя вечного в будущем свете. В этот день воскресения Пана, полных хвалы и радости для всего костела, узнесем наши молитвы до Бога Отца. Молимся за святий костьол, каб ён мог абвяшчаць усім людзям праўду аб перамозе Ісуса Христа над смерцю. Тебе просим. Молимся за ўсіх святароў, каб наследуючы апосталаў яны былі пільнымі і клапатлівымі вартаўнікамі Христовай аўчарні. Тебе просим. Молимся, каб воскреслый Христос стал для всего свету дорогой до досягнения сапраўднага спокою. Тебе просим. Молимся за людей, якія згубілі сын жыцця, каб святло у воскреслого Христа открыло ў іх сэрцы Божию правду. Тебе просим. Молимся за хворых і терпячых, каб праз удзел у Христовом крыжы яны спазналі суцяшэнне ў воскреслого Христа. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы распазналі Христа ў людзях, якія сустракаем кожны дзень. Тебе просим. Помолимся в интенции Караеву Валерия, в день его народжения, просячи об дары Божого благословления, опеки Маті Божией, власти здоров'я, інших потребних даров Божих для Його близьких і родних. Тебе просим. Помолимся так само за всіх наших родних, гостей, тих, хто приїхав до нас, до кого ми плануємо поїхати, пойти, просячи для їх об ласці, об радості у воскреслого Пана. Тебе просим. Боже, Ты про смерть и воскресение Своего Сына заключил заповедь человечества. Выслухай наши молитвы и учини, как наши учинки завсюди были згодные с верой, якую вызнаем. Праз Христа, Пана нашего. Amen.
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Пан Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, наполненные великолепной радостью, мы складаем Тебе ахвяру, праз якою Твой Костел одраджается до нового життя и отрымливает дивосный посилок, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, и с Духом Твоим, у гору серце, узнавайся до Пана, подякуем Пану Богу нашему. годно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва у гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны, як наша Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашу смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Осанна на вышенях, Благословенный, кто приходит в имя Пана. осанна на вышенях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Пане Иисус. Вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця у хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў неба ў шчасце, і чакаючы Яго другога прыцця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Няхай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли атрымаць спадчыну з выбраннікамі Твоими, найперш Найсвятейшай Паны Богородицы Марии, со святым Юзафом, яе бранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и всеми святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынесе ўсяму свету супакой збаўлення. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, со слугой Твоим папам нашим Львом, біскупам нашим Владимиром, усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Тобой адкупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоёй волі стаіць перад Тобою. О добры Ойча, ласкаво з'яднай з собою усіх рассеяных па ўсвеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твоёй дышоў з гэтага свету. Милостиво прымі ў валадарства Твоё, дзе мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоёй хвале. Праз Христа Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Божа, Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христу. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что тёплого, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакали спаўнення шчаслівай надзеі и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. У Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И надайте ближнему знак супокою. Дух Божий, який береш на себе грехи света, змилуйся над нами. Дух Божий, який береш на себе грехи света, змилуйся над нами.
Вось баранак Божий. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варта, как ты увайшел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Вешам Тебе, Боже, живый, Труд святый, правдивый, на жизнь вечную. Soul.
Задрагайте, миле мило входине, огоди вечности, перед Господь моя, без ума милости. Молимся. Боже, аховай заўсёды касцёл Твой сваёй айцоўскай апекай, каб адноўлены пасхальнымі сакраментамі, ён дасягнуў хвалы з мёртвых паўстання праз Христа Пана нашага. Послухаем парафіяльныя аб'явы. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы ў панядзелак о 18 гадзіне. Маці Божай ласкавай у аўторак каралевы мучаніка, у сераду святой сям'і, у чацвер Маці Божай успамогі, у пятніцу Маці Божай Фацімскай, у суботу Маці Божай добрай рады, у нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай нястомнай дапамогі. На гэтым тыдні у літургіі касцёла адзначаем заўтра другі святочны дзень, велікодны панядзелак. Святыя імшы ў нашым касцёле ў 9, у 11:13 і ў 18:30. Ад 5 до 12 красавіка перажываем велікодную актаву. Уваскрасенне Христа з'яўляецца настолькі вялікім святам і важнай падзеяй у жыцці касцёла, што яго святкаванне доўжыцца на працягу 8 дзён. Кожны з 8 дзён актавы лічыцца святочным. Наогул актава адзін і святочны дзень. Літургічныя тэксты на працягу гэтых 8 дзён кажуць нам аб факце ўваскрасення. У наступную нядзелю, другую велікодную нядзелю, прыпадае свята Божай міласэрнасці, звязана з культам абраза Езу «Давяраю табе». У гэты дзень фэст у парафіі Божай міласэрнасці у ліце маладзёжным. Таксама ў наступную нядзелю адбудзецца змена ружанцовых таямніц. Трывае навенна перад святам Божай міласэрнасці. Штодзённа падчас набажэнства вечарам у 18:30 будзем маліцца вяночкам да Божай міласэрнасці. Сардэчна дзякуем усім, хто дапамагаў у прыгатаванні і правядзенні ўрачыстасцяў пасхальнага трыдуума у нашай парафіі касцёле, сёстрам за іх паслугу і працу, нашаму арганісту за ўпрыгожванне сваім спевам урачыстасці, усім, хто прыбіраў нашу святыню, міністрантам і моладзі нашай, за прыгожыя спевы, за ўдзел у літургіі, за дапамогу і ўсім, хто якім-небудзь спосабам далучыўся да прыгатавання гэтых святаў. Асаблівым чынам хацеў бы падзякаваць нашым святарам, якія былі ў канфесіяналах, якія разам нам спадарожнічалі падчас літургічных набажэнствах, для святароў і дыяканаў таксама вялікі дзякуй. Дзякуй тым, хто ўключаў онлайн-трансляцыю набажэнства ў нашым касцёле, каб людзі старэйшага ўзросту, якія не могуць прыйсці, каб яны таксама мелі магчымасць разам з намі духова лучыцца. Дзякуй усім вам, дарагія браты і сёстры, за ўдзел у набажэнствах пасхальнага трыдуума, а таксама за ўдзел у гэтай святой імшы. Таксама хацеў бы прачытаць віншаванне, якое кіруе да нас наш ардынары, ксёндз біскуп Владзімір. Умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Сёння звяртаюся да кожнага з вас гэтымі традыцыйным прывітаннем, якое выражае сутнасць хрысціянскай веры. Для нас, хрысціян, няма важнейшай праўды, чым тая, што Христос уваскрос. Няма больш урачыстага спеву, чым велікодная алелюя. Няма больш радаснага відовішча, чым пустая магіла нашага збаўцы.
Коли Христос не уваскрос, то марное и проповедование наше, и вера ваша марная, пише святый апостол Павел. Коли б Христос не уваскрос, Его Евангелие было бы ничем большим, чем только марой пролепший свет и больше высокородного человека, марой пригожей и узнеслой, и одночасово сумной, бо немагчимой до виконання. Єсус Христос був постаттю трагічною, вестуном і оборонцем високих ідеалів, який загинув в боротьбі з жорсткою речаїсністю цього світу. Дякуючи у воскресенню Єсуса Христа, ми можемо убачити у повному зянні правду і моць Його доброї новини. Хоч наша щоденність наповнена тяжкостями, сумом і тривогами, у святле пасхальной таємниці ми віримо, что полная кончатковая перемога належит справедливости и правде, любови и миру, добру и пригожости. И нават апошний, найвеликший наш ворог, яким з'является смерть, оказывается бессильным, раз и назавсёды переможены тым, кто дае життё. Дорогие браты и сестры, з нагоды святого Воскресення Пана выказываю вам самые сардечные віншаванні. Нехай святкаванне великодных урачыстасцяў стане для нас асабістай сустрэчай з Єсусом Христом, Панам і Адкупіцелем, які вядзе сваіх вернікаў зямнымі шляхамі да паўнаты шчасця ў нябеснай адчыне. Нехай блізкасць Христа і моц Яго ласкі ўжо цяпер дазволяць кожнаму з нас спазнаць радасць новага пасхальнага жыцця. Няхай кожны дзень нашай зямной пілігрымкі будзе напоўнены надзеяй і аптымізмам, будзе шчодрым на ўчынкі любові і дабрыні, натхняе да бескарыслівага служэння і аддання сябе дзеля бліжніх. Будзем абвяшчаць усяму свету, што Христос уваскрос не толькі словамі, але і праўдай нашага жыцця. Яднаючыся з вами, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, у радасным святкаванні Христовай перамогі, памятаю про вас у своих молитвах и прохорно прошу об молитве за меня. Радостных святов, ваш бискуп Владимир. Так само от святаров нашей парафии, от душпастеров нашей парафии складаем вам сердечное віншаванне. Нехай святло Пана Воскресного освятляє все дороги вашего життя и штоденности. А нехай кожная святая нядельная мша буде для нас усіх напамінам, што Христос у воскрос і жыве. Нехай пасхальная радасць ад спаткання з уваскрослым Езусам дае вам моцы, адвагі і веры сведчыць аб тым, што наш Бог – гэта Бог жывы. Жадаем усім благаслаўлёных, поўных радасці і спакою свят у Воскресення. Такіх яшчэ пэўных арганізацыйных аб'яваў таксама при выходе с костела можно набыть новый номер нашей дыцыяльнай газеты «Слово жыцця», а так само в наступную неделю после Святой Мши о 11 године отбудется сценка, великодная сценка наших детей о правдах у Воскресення, з мертвых повстаний. Усіх сердечно так само захвочую, как прийти наших маленьких артистов, які нам правду Воскресення по-своєму донесуть, так само на їх поглядеть. В ten radosny dzień w swoim imieniu, w imieniu całej parafii składamy najserdeczniejsze podziękowanie czcigodnemu księdzu proboszczu, księdzu kanoniku Witaliju, księżom wszystkim, jednemu i drugiemu księdzu Andrzeju, księdzu Dmitriju, księdzu diakonu Marcinu, kleryku Jarosławu, kleryku Nikicie. Dziękujemy za modlitwę, dziękujemy za posługiwanie w konfesjonale, dziękujemy za Triduum Paschalne, za przeprowadzenie Triduum Paschalnego, za dzisiejszą mszę świętą. Dziękujemy siostrom zakonnym, siostry Teresie, siostry Wierginii za upiększenie kościoła, za dekoracje, za modlitwę, za wszystko. Dziękujemy panu organistemu Janu za śpiewy takie piękne.
Dziękujemy ministrantom, wszystkiej młodzieży, wszystkim, kto przyjmuje udział w życiu Kościoła. Dziękujemy wszystkim. Życzymy wszystkim dużo zdrowia, owocnej pracy, wytrwałości, radości, pomocności, siły Ducha Świętego, Bożej pomocy, wszystkiego dobrego. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Chrystus воскрес, сапраўды воскрес. Христос воскрес, воистину воскрес. Аллилуйя. Тож усім дякую за дар супольної молитви, за те, що ми гэтую святочную рэзурэкцыю адбылі. І згодна з сённяшнім словам Пана, пасля благословенства, уже маем права бегчы і дзяліцца гэтай вялікай і важнай радасцю аб тым, што Христос уваскрос, сапраўды уваскрос. Аллилуйя, аллилуйя. Прымем з верай благословенства Пана. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Аллилуйя. Аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя. Аллилуйя.
Калі хто бы хацеў яшчэ пасвенціць стравы на велікодны стол, просьба падысці пад алтар сюды, калі ласка.